Молитва «Анёл Панський» з папом Францішком. Площадь Святого Петра. Неделя 27 листопада 2016 года. Дорогие браты и сестры, добрый день. Сёння ў касцёле распачынаецца новы літургічны год. А гэта значыць новы шлях веры Божага народа. Як заўжды, мы распачынаем яго адвентам. Евангельскі тэкст уводзіць нас у адну з найбольш хвалюючых тэмаў перыяду адвенту – прыйсце Пана да чалавецтва. Першае прыйсце, як мы ўсе ведаем, адбылося праз уцелаўленне, праз нараджэнне Езуса ў Бэтлеемскай пячоры. Другое ж прыйсце адбываецца цяпер. Пан увесь час прыходзіць да нас, штодзённа. Ён ідзе побач з намі. Яго прысутнасць нас суцяшае. І нарэшце будзе яшчэ трэцяе, апошняе прыйсце, якое мы вызнаём кожны раз, калі прамаўляем сімвал веры. І зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Сёння Пан гаворыць нам пра гэтае сваё апошняе прыйсце, якое адбудзецца ў канцы часоў. І кажа, куды прывядзе наш шлях. Божае Слова падкрэслівае кантраст паміж нармальнаю хадою рэчаў, штодзённай руцінай і нечаканым прыйсцем Пана. Езус кажа, як у дні перад потопам ели, пили, жаніліся і выходзілі замуж аж да таго дня, калі Ной увайшоў у каўчэг. І не ведалі, пакуль не прыйшоў потоп і не забраў усіх. Так кажа Езус. Нас заўсёды моцна ўзрушвае, калі мы думаем пра час, які папярэднічае вялікаму бедству. Усе спакойныя, займаюцца сваімі звычайнымі справамі, не ведаючы, што неўзабаве ўсё іх жыццё будзе перавернута. Евангелие, безумоўна, не імкнецца нас напалохаць, а адкрывае перад намі далейшую перспектыву, шырэйшую, якая з аднаго боку робіць адноснымі штодзённыя справы, але ў той жа час робіць іх каштоўнымі, вырашальнымі. Адносіны з Богам, які прыходзіць да нас, паказваюць кожнае дзеянне, кожную справу ў іншым святле, надаюць яму глыбейшы сэнс, сімвалічную каштоўнасць. З гэтай перспектывы сыходзіць таксама заклік да цвярозасці, да таго, каб не даць сябе захапіць справамі гэтага свету, матэрыяльным рэчам, але каб кіраваць імі. Калі ж мы наадварот дазволім ім нас зняволіць і завалодаць намі, тады мы не зможам заўважыць чагосьці вельмі важнага, а менавіта нашай канчатковай сустрэчы з Панам. А гэта найважнейшае. Гэтая сустрэча. І штодзённыя рэчы павінны мець гэтую перспектыву, павінны быць скіраваныя да гэтай перспектывы. Гэтая сустрэча з Панам, які прыходзіць дзеля нас,
In quel momento, come У dice гэты il момант, як Vangelo, гаворить due Євангеліє, uomini saranno nel двоє campo, будуть у полі. uno Один verrà буде portato взятий, via а другий e l'altro покинутий. lasciato. È un invito alla Це заклик vigilanza, до чування. perché non Тому що, sapendo паколькі quando ми не egli ведаємо, verrà, коли Він прийде, bisogna повинні essere бути sempre завсёди готовими pronti до e одиходу. partire. In questo tempo di У Avvento гэты перыяд Адвенту siamo chiamati ми ad покликані поширати allargare горизонти свого l'orizzonte del серця, nostro cuore, a дозволить farci здивити нас sorprendere життю, dalla vita якое che ci кожен день presenta ogni приносить giorno щось нове. con le sue novità. Per fare ciò Для occorre гэтага imparare варта a non навучитися не бути dipendere dalle залежними від nostre наших sicurezze, підстраховок, dai nostri від schemi наших випробованих consolidati, схемів, perché il Signore тому viene що Пан nell'ora прийде у in той cui час, non який ми собі не immaginiamo. уявляємо. Viene per Ён introdurci in una прийде, каб dimensione увести нас у più пригажейше bella і e più ширейше grande. вимірення. La Madonna, Vergine Маті Божия, dell'Avvento, Панна ci aiuti a Адвенту, non нехай considerarci допоможе нам proprietari della перестати nostra лічити себе vita, a non господарами fare свого життя, resistenza не quando il супротивляться, Signore viene коли per Пан cambiarla, прийде, ma ad каб яго essere змяніць, pronti a але lasciarci каб быць visitare готовымі da Lui, дазволіць Яму нас ospite наведаць, atteso e як gradito, чаканаму і жаданаму anche госцю, se sconvolge нават i калі Ён nostri piani. разбурае нашыя планы. Angelus Domini, nunciavit Mariae. E concepit Spiritu Sancto. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut igne efficiamur promissionibus Christi. Gratiam Tua, quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut che Angelo Nunziante, Christi Filii Tui, incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine, Et lux perpetua lucet eis. requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domine. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Cari fratelli e sorelle, Дорогие браты и сестры, vorrei assicurare la mia preghiera хочу запевнить у моей молитве popolazioni за народи del Centro Центральної Америки, specialmente Costa Rica e передусім Коста-Рики і Нікарагуа, colpite da un які потерпіли від uragano урагану, che quest'ultimo а апошнія anche яшчэ і da ад un моцнага forte землятрусу. sisma. E prego anche per quelle del nord Малюся таксама Italia за жыхароў che паўночнай soffrono per le Італіі, alluvioni. якія церпяць ад паводак. Saluto tutti voi. Я вітаю усіх вас, пілігримаў з Італіі і з розных краінаў, Le famiglie, i сем'і, gruppi parrocchiali, le парафіяльныя групы і associazioni. рухі. Particolare saluto Асаблівым i чынам fedeli вітаю provenienti dal вернікаў Libano, з Лівана, dall'Egitto, Егіпта, dalla Slovacchia, Словакії,
E il coro di Limburg, Хор з Лімбурга, Германія. Saluto con affetto la comunità Сердечно вітаю ecuadoriana, присутню тут еквадорську qui супольність. presente, le famiglie del movimento tra Сім'ї з руху noi, між i нами, gruppi di групи з Altamura, Альтамури, Rieti, Р'єці, San Casciano in Val Сан-Каш'яно, di Інваль, Pesa, Діпеза, l'Unitalsi di працівнику Capaccio, Італійського національного alunni союзу di доставки хворих у Bagheria. Люрд і міжнародний санктуарій з A tutti Капаччо і auguro семінаристу una buona Багерії. domenica e un buon cammino di avvento Усім жадаю per incontrare доброї il неділі Signore. і доброго sia un адвентового tempo шляху di speranza. насустрач Пану. Нехай він Andare стане часом incontro al надії, Signore che істи viene насустрач incontro a Пану, noi. який йде насустрач нам. La speranza vera, Справдна надія, fondata sulla заснована на fedeltà di вірності Бога Dio і на e нашій sulla nostra відказності. responsabilità. E per favore, І, коли ласка, non не dimenticatevi забивайтеся di молитися pregare за per мене. me. Buon pranzo Смачного e обіду arrivederci. і до побачення.